Вітаю, шановныя сябры. Сёння, як вы памятаеце, у нас засталося зусім мала задачаў. Па-першае, гэта напоўніць наш клуб ежаю і наколькі я памятаю, рэйшы прыгатаваны. Вось, па-другое, нам засталося выратаваць аднаго чалавека. Што мы зараз зробім? Пакуль у нас вечар, мы сходзім у бункер, потым пераначуем у молі ці вось тут, в сараі, потым сходзім сюды, заберем гэтага чалавека, правядзем яго сюды. Вось такі план, так што пайшлі. Прыйдзецца ісці даволі хоценька, вецер нам у спіну, гэта нам вельмі пашанцавала насамрэч, таму што калі быў утвар, то мы б надта моцна запаволіліся. Забыўся папрасіць за вашыя падабаечкі, падпісачкі, ўсё як належыць, каб нічога не прапусціць. Гэта чорны дым ён ідзе ад таго вогнішча. Зразумела. Так, бункер знаходзіцца каля мосту, дзе землятрус быў, памятаеце? Што у нас тут? Рэвальвер, 8 набояў. Ага, добра, 5 стрэлаў і ракетніца, добра. Ракетніцу, прыгадаю, мы будзем выкарыстоўваць, калі будзем шукаць выжыўшага. А так, яна нам толькі трошачкі дапамагае уратавацца ад ваўкоў. Яна іх пужае, але не адпужвае. Я не ўпэўнены, але, магчыма, гэтай серыі яна ўжо будзе апошняй, карацей, там паглядзім, што і як складзецца ў нас. Ух і вецер. А, гэта другі нам патрэбен, не гэты мост, гэта каля другога моста. Я нешта заблытаўся трошкі. Галінкі нам заўсёды патрэбныя. Так, рэйшу нам абавязкова збіраць, калі што. Бо нам яшчэ колькі 4 было патрэбна, правда ж? А, дарэчы ж, можна паглядзець. Тут, вось тут. Дзве рэйшы. Ну і потым з мясам мы можам пайсці да тых ваўкоў, якіх забілі. Ну і забраць тое мяса сабе. Што яму мерзнуць, правда? На вуліцы. А можем паляваць і яшчэ што-небудзь. Лічу, што мядзведзь закрые ўсе нашыя патрэбы. І патрэбы клубу таксама. Дарэчы, якая, бачце, гэтая завіруха ідзе. Трохі, ведаеце, аб чым сумнеюся, каб варта ісці было адразу ў бункер. Мох нам заўсёды патрэбны, колькі яго тут, слухайце. Трэба сабраць. Шэрая паскуда. Баіцца мяне. Бойся. Собака шалёная, блохастая.
Так. Будзем трымацца дарогі, бо калі завіруха пачнецца, будзе кепска. Пакуль мяцеліцца, то ўсё добра. Усё бачна, бачыце, даволі далёка бачна. Прабачце, калі ласка, мяне за гэтую таўталогію. Так, далёка? Не, недалёка. Ужо блізка. Падалося, што нехта там галіну ламае. Гэта што такое, чакай. Нейкі крывавы след. Што за ён? Гэта воўк. Пшоў вон. О, гэта ж вязень. Сокера. О, зламаная страва. Ну вот ёсць яго. Так, чакайце, а што гэта у нас у запісцы такое? Так, скрываўленая записка. Есть такая кройка вершит прямо на цей папір. Це сожалеешь следование через тих. Моего завишу с трудного проводника з ним ніяка додому з ним не потрапиш. Ага, это... Яшчэ нейкі, все чакайце, яшчэ нейкія задачи такія. А, ось ён ідзе. Трошки ускладняе наше жыццё. Мы гэта, канешне, вырашым, але спачатку ўсё ж таки мы знойдзем бункер, потым пойдзем нашаваць у гэты сарай. Можа, Молі нас да сябе пусціць? Трэба будзе спраўдзіць гэта. Але наколькі памятаю, Молі закрылася ў хаце і нас не пусціць нікуды. Нам прыйдзецца нашаваць у хляву там. Здесь тут повинен быть бункер. Правда ж? Ну, с правого боку. А вот и он. А где твои рукавицы, девчина? Канистр возьмем. Але выкинем тут же ж. Чакай. Гарбату я возьму. А вось гэта я тебя кладу сюда. Так. Яшчэ. Ой, выдатна. Ой, мы зараз будем у цяпле. Кулі, ракетница яшчэ. Не. Яшчэ ёсць. Так. Персики. Книжка нам не патрэбная. Энергетик патрэбна. О, колькі ежы, слухайте. Але ясно, мы тут жить можем тыдзень. Легенда мясцовая. А, я ўзгадаў, што гэта за легенда.
Супер, гэта ж пра карпа велічэзнага, які тут знаходзіцца на возеры. Дакладна. І ложак добра тут ёсць. Штодзённік Джопліна. Це знак має збиратися геть, все гору шукаю. Не принесу, тоді вже прибував. Супер. По Джопліну так само є ще один апдейт. Третій бункер знайдіть. Так, по-перше, нам треба скинути каністр. Спочатку заправити його. Так, по-другое скинуть. Где канистр? Бо он важит до холеры. И он нам не потрібен. Ну все, пошли. Там з усім разберемся уже у сараї. В этом ухлеве. Куда мы тут вышли? Опомнились. Холер завіруху як вія. Нам сюди. Нам сюди. Так, дрова ми знайшли. Тобок буде нам тепленько. Трохи заносить. Долягляд все-таки менше і менше. Я не пам'ятаю, чи варто ось сюди в эту машину лезть, чи ні. Все равно мимо идем, правда? Давайте глянем, что ее есть. Тканина. Так. Пусто. А, мы тут были. Тьфу ты, ёб красота. Это гляжу, нечто знакомое, откинутое ГТР. Козырки. Усё. Берем на керунок. Зараз нас завеє. І йдемо в этой ось хлев. Там будем спать. Там доволі прохолодно, насамрэч. Але гэта лепш, чым на вулиці спать. О, глядзіш ты, гэты хлопец тут. Дарэчы, індыкатор прапаў, бачыце? Так, ну, все равно тут хапае нам, слухайце. О, з'явіўся індыкатор. Дошка. Так, па-першае, нам трэба скінуць усе дровы, што мы знайшлі. Вось это ўсё, яно нам не патрэбнае пакуль што, потым, калі што будзем распальваць, ды карыстацца. Тут што ў нас? Тут яшчэ ў нас з'явілася... Ага. Ці ёсць нейкая скрыня тут? О, ёсць. Давайте вось так зробім. Вось гэта скінем. І вось так пакладзем, каб было бачна. Далей. Гэта потым трошачкі ежа. Ежа. Все банкі гэтыя скінуць. Пакінуць сабе вось гэтыя рэчы. Варта ці не варта? Я б скінуў. Батончыкі возьму з сабой. Батончыкі важаць мала. Тым больш мы сюды, я так разумею, потым зойдзем, калі будзем шукаць ежу. Сюды бліжэй ўсё ж такі бегчы. І мы ўвогуле зараз прыгатуем вось гэтага вось блахастага шэрага, які тут ляжыць ужо даўно. Выдатна, бачыце? Так. Супер выглядае ўсё, супер інструменты. Вось гэта трэба скінуць. Гэтых 12 набояў. Так, давай пакладзем гэта ўніз. Что тут яшчэ у меня есть лишнее?
Вось гэта вось ёсць лішняе. Так, усё. Гэта разабраць. Калі з'явіцца магчымасць у варштат трапіць, а яна з'явіцца ў нас, наколькі я памятаю, там будзем праходзіць праз... Добра, гэта ёсць адная банка, ёсць, супер. Што гэта у нас? 3. 1. Што гэта? Стрела. Супер, гэта трэба пачысціць яшчэ. Усё. Так. А я не магу лутаць яго, слухайце. Ах ты, халера ясная. Ось так і бывае, слухайце, з гэтымі. Што ты ўсё гэтую кару хочаш спаліць? Так заўсёды, вось гэты воўк дармавы нібы. Я лічу, што яго можна будзе залутаць. Я табе зараз дам, дзеўчына. А ну, палі вогнішча. Come on, little fire. Это не смешно. Так. Паскудство нейкае, слухайце. Come on, little fire. Ну, іншая справа. Займаешься тут, бляха, хірамантією нейкою. Что такое? Чому тільки 3 хвилини? Сякера. Тут сякера стояла увесь гэты час. А, боже ж мой. Так. Не, один заставлю. I wonder if I can drop any of this gear. Ось так ось зробимо. 9 гадзінаў, супер. Што у нас ёсць? Яшчэ ёсць папіць гэтае. Придется ў такім выпадку скарыстацца нашим запасам ежы. Там ёсць ІРП. Мы яго і даемо. Дарэчы, чаму не прыгатаваць вады? Вось і вады. А потым гэты, слухайце, гарбаты для адпачынку. Так. О, сытые. Супер. Ось так. Ну ж собі гарбати запарим, правда? Вип'ємо зараз. Ось усю готую воду так само. Ось так. А тут будемо кластися спати. Кольки там ноч уже. А 8 годин повинен хапіти. О, завіруха скончилася. І паліво так само скончилося. Що таке? Ще треба було годинку. Давайте 2. Так, першае з ежы 23 гэтых. Я б, ведаеце, я б усё ж таки одну банку узял бы. О, арахисовая паста, вероятно. Так,
Бункер ёсць. Бункер ёсць. Зараз нам трэба вось на гэтую кропку выйсці. На адваротным шляху узяць апошняга пацярпелага. Няблага было б схадзіць вось на гэтую вежу. Бачыце яе? Па цэнтры экрана зараз. Паглядзім. Будзе час сходзі. Магчыма, на наступнай серыі. Я ўсё ж такі думаю, што нам трэба злавіць гэтага. Я памятаю гэтую рыбу. Вось мы яе абавязкова зловім. А для гэтага нам паспатрэбіцца яшчэ адна серыя. Таму гэта не апошняя. Добра, ідзем. Звычайна тут воўкі былі каля 3. Зараз іх нету чамусьці. Я не супраць, калі што. Так. Я ружжо не пачысціў. Стрэльба наша кепская. Яе трэба было б пачысціць. О, бачыце, як пачала перавес. А што за надвага ў мяне чакаецца? Зараз мы зойдзем на молі. Паглядзім, ці яна пусціць на сцяне. Капу дакладней з гэтага ўсё. Магчыма, мы можам там недзе зайсці. Пакінуць тое, што ў нас перавышае вагу нашу. Нешта я не памятаю, каб я нешта такое браў, ці гэта дрова. Не, я ж дрова амаль усе выкарыстаў. Дрова амаль усе выкарыстаў. То бок гэта не дрова, нешта іншае. Зачыненыя дзверы. Так, а ты? Тут, калі што, у гэты дом 3 уваходы. Вось тут, калі што, можна начаваць. Таксама зачынена. Добра, у падвал хаця б мы можам сысці. І гледзячы, што ў нас такое сяброўства непрыемнае тут. Але ўсё роўна. І тут нельга распальваць не вогнішча, нічога такого. Давайте тут скінем усё, што... мы ж знайшлі сякеру. Так, яшчэ вось гэтыя 2 наборы. Яны нам не патрэбны. 41, дарэчы. Не, вугаль я пакіну сабе. Антысептык. Адзежа, бляха, я забыўся, божа, што за дурны чалавек. Адзець, вось гэтае, разабраць. Трэба ж было заняцца адзежамі. О, бачыце, у нас тут 97-100. Гэтае 67. Разабраць. Так, з гэтым мы скончылі, зараз трэба адрамантаваць вось гэты. Ремонт. 50 хвилин, довольно много. 100%. Супер. Что у нас? Ага, надвага все ж таки мається. Так. Что ж у нас такого тут есть? Это мы тут скинем. Давайте один гэты скинем так само. О! И все. Вода. У нас до холеры воды. Нам столько не потребно. Все, выходим. Что с ветром? Ветер дмухает. О, генератор, ну что себе.
не працуе. Так, ходім. Змена надвор'я, слухайце, ці на лепшае, ці на кепскае? Ха-ха. Вось гэта пытанне. 5 варонаў. 5 крумкачоў, прабачце. 5 крумкачоў, гэта... О! Сціх ветер. Трошачку. Але сціх. Дзякуй Богу. Так, ось, бачыце, ён тут паказвае, але я памятаю, калі ў мінулую раз сюжэтку праходзіў, то пацярпелы быў тут, вось у гэтых скалах сядзеў. Ну, потым паглядзім. Я яшчэ раз прыгадаю, што я яго ратаваў, калі была навальніца завіруха жудасная. Як было цяжка, мяне тады ваўкі амаль згрызлі. Ушчэнт проста. Ледзь лыткі ўнёс. О, бачыце, крукачы праляцелі, і надвор'е адразу змянілася. Прычым на лепшае. Сціхла ўсё. Дарэчы, колькі ў нас кампенсуецца тэмпературы? Плюс 6. Уплыў ветру 22-27. Яшчэ ў нас 6. То бок 33 градусы. У нас зараз адзежа дае, вы разумееце? Вау! 33 градуса. Это вам не абы што. Дарэчы, вось гэтая мясціна называецца, калі добра памятаю, Аленей палянай. Бо тут шмат аленяў заўсёды. Але не зараз. Але не зараз. Так, там нешта карыснае было, наколькі я памятаю, вось у гэтай вось. У гэтым намёце. О, там лётае нават ніхто. Бо я памятаю, хаваўся ад завірухі тут, калі выжывач гуляў. Толькі алень. Ну, я мне не патрэбен, таму пайшлі. Так, адразу налево трэба. Там таксама ёсць мясціна для лута, далей у гэтым напрамку. Благая, насамрэч, яна бедная, але ёсць. Шмат трусаў там. Волк, магчыма, адзін будзе. Даволі шмат аленяў. 2, напэўна, там бывае. Разбураны дом, а можа і 2 нават, у якім можна пераседзець завіруху. 2. Що ти гаркаєш тут? Так, чекайте. О, нам не туди йти. А ты просто так недзе гаркаешь. То я шукаю тебе незразумела. Где ты там есть? А, глядите, полевничая засідка. І будем чакаць з вами на звера. Звер, які можа тут з'явіцца. Наколькі памятаю, у гэтай нататке, яку мы знайшлі, там быў типу белый. Ага.
Белы алень. Вось яна ж там. Да рэчы, уважавачы яго не будзе. Гэта проста ось такі унікальны контент, які вы знойдзеце толькі у як яго, у Intermute Mode. Прыгожая курва, паглядзіце на яго, ага. Ажно да вечара сядзелі. Добра. Паляваць мы, канешне, на яго не будзем. Я супраць такіх рэчаў, калі што. Паколькі ўжо вечар, то я прапаную... А мы, калі што, адпачлі, то я прапаную не затрымлівацца тут, а вяртацца да нашага пацярпелага. О, гэта называецца сядзіба трох злачынстваў. Я нешта забыўся, нават такую назву не памятаю. Бо зараз будзе ноч, і мы ўначы будзем цягнуць нашага пацярпелага. Гэта не так ужо будзе лёгка, таму што, слухайце, трэба будзе гарбаты запарыць сабе. Вось яно што. Во. Спачатку мы запарым сабе гарбаты. Як яго вылікуем нашага чалавека, якога трэба будзе ратаваць, ці то мужчына, ці то жанчына. Вось. А ўжо потым, калі мы нармалёва так падсілкуемся цяпло, то мы пойдзем, на дворе зменіцца, ляцяць крумкачы у другі бок, то бок яно, хутчэй за ўсё, трошачкі сапсуецца. Але гэта не галоўнае. Зараз будзе ноч, і будзе вельмі небяспечна, бо зараз, бачыце, ноч ясная, без хмараў, нічога няма такога. І калі будзе паўночнае ззянне, то нам будзе, калі культурна сказаць, гэта будзе кепска. Калі не культурна, нам пиздец. Бо ўсе ваўкі з ваколіцаў, усе мядзведзі, якія толькі могуць быць у дасяжнасці нашай, яны ўсе на нас звярнуць увагу. І ўсе пойдуць за намі. Там, дарэчы, таксама ёсць, тут бачыце дом маленечкі. Ось так, мы блізка. Мы ўжо тут, дарэчы. Давай. Ці будзе ён там, дзе быў у мінулы раз. Лепей возьмем в руку револьвер. Да, он там же, в том же самом месте. Ну что ж, поглянем, як ім останется. До речі, зауважте, тут нема ніяких вовков. І минулий раз так само їх не було, а і не з'явилися паскуди. Як було 3, наколькі я пам'ятаю, а то й 4. Хотя я можу і забитися. Ведаеце, гэта як у рыбака запытацца, якая рыба ў яго зарвалася з крючка, то, конечно, там было 4, а то і 5. Як яно пойдзе, карацей. Што ты там бурчыш, дзеўчына? Трэба паесці? Усё? Задаволеная? Недзе ён тут, недзе тут. Так. Вось ён. Easy. I'm here now. Што тут у цябе? Жывы хлопча. Так, трэба прыгатаваць мне гарбаты. Што ты там агледзіш? Што я не падумаў адразу яго агледзець. Добра, паўлітр гэта добра, але недастаткова. Недастаткова. Слухайце, трэба прыгатаваць нам вады. Таксама паўлітра.
Гэта пускай будзе тут. Гэта мы з сабою берем, так? Потым гарбата яшчэ гарачая, супер. Выпіваем. У нас будзе бонус да цяпла. Up now. Easy. Все, адзем. Так. Так, пакуль што няма паўночнага ззяння. Гэта добра. Адчуванне такое, нібы паўночнага ззяння яшчэ не будзе. Глядзіце, як яна мужика цягне гэтага. Гэта проста... Гэта не баба, гэта, бля, белаз нейкі. Я адказваю вам, яна з Жодзіна. Don't give up. 100%. I won't leave you. Жодзінская дзеўчына нейкая. Так, у мінулы раз на мяне тут ужо напалі. Сука, вось яны. І іх тут шмат. That's not the wind howling. Яны недзе выюць, а дзе, незразумела. Недзе тут яны павінны быць. Давай, I кладзі won't яго. leave you behind. Ты курва лохматая. Давайте по одному только. Ага. -1 адразу ў трусы наклалі, так? Давай ты яшчэ. Курва. Вось яно. Тое, што было 47%, разумееце? Хіба што ўсё. Яны ад нас адчапіліся. No way around this. У гэты раз было менш клопату. Так, чакай, а у нас ніякіх уразаў не было? Не, ніякіх уразаў не было. Давай, пайшлі. Так, паколькі... О, у нас тэмпература нормальна. І гэта, слухайце, яго... Бачыце ягоную тэмпературу? Яго шмат. Дык усё добра. Усё, мы зараз дойдзем. Don't close your eyes. Та Not ты не yet. ны, ён не спіць там. Ты, дзяўчына, рабі сваю працу і ўсё. А мы просто спакойна зараз дойдзем да клуба без усялякіх перашкодаў. Будзем трошачкі трымацца здалёк ад гэтых ваўкоў. Бо я больш-менш памятаю, дзе яны і што яны. Вось, мядзведзь нас не павінен пачуць пры такіх умовах надвор'я. Без паўночнага ззяння. То бок, ну, мы спакойна сабе ось так, як кажуць, шпацыруючы дойдзем сабе да хаты, да клубу. Калі казаць дакладней. Вунь, арыентыр наш. Бачыце, там, ну, дым. Ён падсвечваецца з гэтым, як яго полумем падсвечваецца. Гэты дым, нам туды. Нам нават амбар не патрэбны, які пасередзіне будзе стаяць з іншага боку. З аднаго боку. А з іншага у нас ёсць матэрыял, каб зрабіць адну страву дадаткова. Ця, насамрэч. А, ну там мы пойдзем у іншы бок. Не, трэба зайсці. Слухайце, у амбар трэба зайсці. I won't let you go. Там гадзіна патрэбная без сонца. Не, не хочу. Я не хочу без солнца заходить в амбар и гублять столько палива у ліхтары. Каб зрабіць толькі одну страву, бо на гэта у мяне пойдзе, ну, паўгадзіны We're making good дакладна. time. А можа 45 хвілінаў. За 45 хвілінаў у паліва у ліхтара даволі шмат пойдзе. Бо ёсць толькі, як ён кажуць, паходны ці турыстычны неяк там ліхтар чырвонага колеру, які
страчвае не шмат паліва на сваю працу. Але вось у 3 главе, бляха, ну, нічого. Нам все роўна цёпла. Not yet. Вось, і гэтае... І тады можна з ім працаваць. Там эфектыўней ўсё ж такі ім карыстацца, каб зрабіць нешта вось падобнае. Мы тут пройдзем. Няхай адна астрава нам нічога не вырашыць, пры гэтым пры ўсім у нас набояў, бляха, хоць сракай жуй. Мы можам увесь лес тут перазабіваць, ачысціць ад гэтых дзікіх жывёлаў. We're making good time. Зорная ноч. Так. Hold on. Just hold on. Ну так собі виглядає це все. Я б так назвав схематично. Everything on fire. Что у тебя там горить уже? Тебе ж не холодно. Я вон, у меня скаля есть. Я бачу. Холодно тебе или не холодно? И она показывает, что не холодно. Без перапынку, без адпачынку. Халера, вось гэта моц у яе. Калі б я нёс чалавека па снезе, то, разумееце, я б здох бы яшчэ на палове вось гэтага шляху. А яна прэ як танк. Don't give up. I won't leave you. I got you. We're gonna make it. Даволі ўсё яскрава бачна, пакуль луна, пакуль месяц свеціць. Сапраўды месяц, дарэчы. Всё. Мядзведзі абышлі, ваўкоў усіх абышлі. Мы на месцы. Як кажуць, 5 хвілін і мы на месцы. The plane. Green fire everywhere. Що блізко. До речі, яна ні халери не губляе сваёй стаміны, бачыце, злева. І яна нібы сама на пешкі ідзе. Яна калі бяжыць, яна больш губляе моцы. Сілу, прабачце. Сілу сваіх, каб дабегчы куды-небудзь, чым вось яна зараз чалавека несе. Я ўражаны такімі здольнасцямі. Скрипты. Са скриптамі нічога не паробіш, правда ж?
Ого, ветер поднимается. В спину? Так, больше. Ну, такое. Ось так ось він буде. Дмухає. Ось зараз його на спину. Dad, help me. Все буде добре, зараз будемо на місці. Все тобі допоможемо. Тільки не скавачи. Слухайте, у виживачі складані. Все ж таки складані, ніж тут. We're making У good time. виживачі ось тут завсюди вовк есть. Коли його навіть заб'єш, тут 23. Ён з'являється знову. Все, ми на місці. Доставка важких грузов. Як вам тут покласти? Here you go. It's okay. Храбись, Окей. відпочивай. Ну, ми справилися, ти розумієш, батько Томас? You're making good progress. Да ти ж Your ти. efforts are making a difference. But there's still work to be done. Яка? А, так, я забувся, слухай, їжа. Тобі ж потрібна їжа. Тобі ж потрібна їжа і що? І рейші. Так, і рейші, 2 рейші і їжа. Так, по-перше, мої дороженькі. На бягучий момент, я упевнений, давайте з гэтым скончым, будзе кароткая серія, але добрая, мне падаецца серія, даволі актыўная. У наступны раз, што мы будзем рабіць з вами? Мы, па-першае, спраўдзім, вось сюды сходзім, да гэтага бункеру, спустошым яго, так, тут няма нічога. Потым даведаемся, што з гэтымі, вуду з сабою возьмем, і паловім рыбы. Я нават зараз вось так зраблю. Вось так. Дзе нашы вуды? А дзе я падзеў вуды? Крацей, мы знойдзем. Мы знойдзем, і я зловлю гэтую рыбіну. Вось. Напоўнім, канешне ж, яму усё гэта. Тут ваўкоў палюем, калі што, рэйшу таксама знойдзем. Ну і апошні гэты таксама. Наша вежа, вось гэта, якая высока там стаіць, яна вось тут. То бок, калі што, мы зойдзем яшчэ і на вежу. Потым вернемся, усё запомнім, і на гэтым, я так лічу, мы скончым. Скончым ужо ў наступнай частцы 3-ю главу. Абавязкова яе паглядзіце, а дзеля гэтага вам трэба паставіць падабаўку, падпісацца на канал, бо канцоўка 3-й часціны гэта найлепшае, што калі рабіла гэтая студыя, я вам адказваю. Усё на гэтым. Дзякую вам вялікі за прагляд. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. І да пабачэння, сустрэнемся на стрымах і ў наступных відэа. Усім пакуль.